Припинак гандлёвы дом «Ідэал». Наступны припинак Брест галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак Брест галоўзабеспячэнне. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Припинак Брест галоўзабеспячэнне. Наступны припинак безыменнае. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак безыменнае. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинак безыменнае. Наступны припинак Рынькаўка. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак Рынькаўка. припинак Рынькаўка. наступны припинак прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак прамтэхніка. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак прамтэхніка. Наступны прыпынак будаўнічая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак будаўнічая. Прыпынак будаўнічая. Наступны прыпынак інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак інтэртранс. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак інтэртранс. Наступны прыпынак Вуліца Працоўная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Вуліца Працоўная. прыпынак Вуліца Працоўная. наступны прыпынак Слаўнафта. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Слаўнафта. паважаныя пасажыры. Будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак Слаўнафта. наступны прыпынак лейтэнанта Рабцава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак лейтэнанта Рабцава. Прыпынак лейтэнанта Рабцава. Наступны прыпынак Центр бяспекі МНС. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Центр бяспекі МНС. прыпынак Центр бяспекі МНС. наступны прыпынак Транспартная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Транспартная. паважаныя пасажыры. Будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак Транспартная. наступны прыпынак
Аэродромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэродромная. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак. Аэродромная. Наступны прыпынак брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак брэсцкіх дывізій. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак маставая. Прыпынак маставая. Наступны прыпынак парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак парк 1 мая. Прыпынак парк 1 мая. Наступны прыпынак тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак тэатр. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак тэатр. Наступны прыпынак музей выратаваных каштоўнасцей. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак музей выратаваных каштоўнасцей. Прыпынак музей выратаваных каштоўнасцей. Наступны прыпынак інтурыст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак інтурыст. Прыпынак інтурыст. Наступны прыпынак Белтелекам. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Белтелекам. прыпынак. Белтелекам. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак праспект Машэрава. Наступны прыпынак Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Мопра. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак Мопра. Наступны прыпынак зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак зялёная. Прыпынак зялёная. Наступны прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Прыпынак
Центр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – Беларусбанк. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак – Вяслярны канал. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Прыпынак – 28 ліпеня. Наступны прыпынак – Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Луцкая. Прыпынак – Луцкая. Наступны прыпынак – Рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Рынак. Лагуна. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Рынак. Лагуна. Наступны прыпынак – Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Кавалёва. Прыпынак – Кавалёва. Наступны прыпынак – дыспетчарскі пункт завод «Цветатрон». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – дыспетчарскі пункт завод «Цветатрон». Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – дыспетчарскі пункт завод «Цветатрон». Канцавы прыпынак.